Аказалася, што ў паўночную Карэю Лукашенка вазіў не толькі свайго сына Мікалая, але і яго маці. Кадры, на якіх бачная Ірына Абельская, заўважылі ў трансляцыі карэйскага тэлебачання. Якасць, канешне, не вельмі, але апазнаць маму Колі можна. Вось яна стаіць каля Наталлі Эйсмант. Цікава, што ў справаздачах беларускай прапаганды ўдзел Абельскай у дэлегацыі чамусьці хавалі, бо тая ж Белта паказвала і беларускіх міністраў, і Лукашэнку з Мікалаем, але толькі не Ірыну Абельскую. Праўда, яе ўдзел у гэтым візіце тлумачыцца проста. Менавіта Абельская адказвае ў Лукашэнкі за прасоўванне беларускіх медыцынскіх паслуг для замежнікаў. У свой час яна также лятала з ім у Зімбабве, а пазней асабіста вадзіла жонку зімбабвійскага прэзідэнта па мінскіх медцэнтрах. Але незразумела, чаму удзел Ірыны Абельскай у паездцы ў паўночную Карэю застаўся неафішаваным. Магчыма, улады імкнуліся не правакаваць дадатковыя чуткі пра Колю, бо нават на канцэрце паміж Абельскай і сынам знаходзіцца Наталля Эйсмант. Ну альбо магчыма, што па нейкіх сваіх прычынах маўчаць пра Абельскую загадаў асабіста Лукашенка.